Пам-пам-пам. Відзік. Некалькі тыдняў таму я быў вельмі расчараваны і раззлаваны тым, што з'явіўся новы штучны інтэлект, які падаваўся пад загалоўкамі, што ён заменіць праграмістаў. Ён заменіць распрацоўшчыкаў, больш з кодам нікому не давядзецца працаваць, усе распрацоўшчыкі пойдуць на... Збіраць каменні на поля. Усіх туды даўно Так. было правіць. Мне даволі шкада, таму што я толькі ўвайшоў, нічого не паспеў. Ты, мне падаецца, увайшоў не ў тыя дзверы. На Над тваімі дзвярэмі быў, пэўна, запасны выхад, у які ты ўвайшоў. Ну, халера, хацелася пажыць троху. Як гэта сумна жыццё прайшло. Прыйдзецца шукаць іншы шлях, каб атрымаць бясплатныя грошы. Па выніку, гэта гаворка пра Devin AI, там была невялічкая дэмка, відэа-дэмкі, дзе паказвалі, як ён працуе і вырашае нейкую задачу, якую ён знайшоў на фрыланс-біржы, якую яму знайшлі на фрыланс-біржы Upwork, і тыпу, як ён усё робіць сам. Это што ў цябе? Смеяцца за это трэба? Чорны палец. Я пробачу. Вось. Мы ўжо смяяліся з гэтага жарта, падаецца, у мінулым выпуску. Разрыўны жарт быў. Прабач. Вось, Devin прадаецца як здольны вырашаць адвольныя задачы на Upworku. У дэманстрацыйным відэа праблема, якую яму прапанавалі вырашыць, там па выніку карацей. Знайшлі нейкую задачу, скармілі гэтаму Devin і паказвалі на відэа, як ён гэтую задачу рашае, генеруе код, выпраўляе багі ў рэпазіторыі на гітхабе, робіць усё цалкам сам, і нібыта на гэтым аператар гэтага Devin, ён можа за 30 хвілін зарабатваць, лічы, што таксама бясплатныя грошы атрымоўваць, што проста цудоўна. Усё вакол гэтых бясплатных грошай круціцца. Але 10 дзён таму на канале Internet of Bugs вось гэтага лысага мужчыны з'явілася відэа. У гэтага мужчыны вялікі, ну, калі ты бачыш яго Так, давай палічку з будзем кніжкамі. крыху паліткарэктным. Не лысага, а мужчына без валасоў. Гэта прынцыпова важнае адрозненне. Не, ну, валасы то ў яго ёсць, пэўна, уносяць і ў вушах. Ты не паверш. Без валасоў на галаве тады будзе паліткарэктна. Вось. Internet of Bugs, канал, які вядзе software developer, software engineer з вялікім досведам. На палічках у яго вельмі шмат кніжак. Ён вельмі, здаецца, разумны і дасведчаны чалавек, на меркаванне якога можна пакласціся. Улічваючы колькасць, прабач, калі ласка, улічваючы колькасць кніг на паліцах ззаду нас, у нашай кадры можна, конечно, зрабіць выснову наконт таго, наколькі мы дасведчаны. Наколькі мы дасведчаныя людзі. Так, Ну, параўнанні з ім, дык дакладна, конечно. І ён зрабіў дэбанк, ён разабраў тое дэма, якое ўсіх узрушыла, і выявілася, што гэта містыфікацыя, прынамсі, проста хлусня. Так, хлусня, таму што, па-першае, задача, якая была пастаўлена вось на гэтым скриншоце, там трэба было проста... Задача, карацей, не адпавядае таму, што па выніку рабіў гэты Devin. У задачы прасіліся інструкцыі па аналацыі, а Devin пачаў кадзіраваць нейкае сваё рашэнне, то бок генераваць код. Усё, што ён умее, гэта генераваць код. Паказана, што Devin выпраўляў памылкі ў зыходным кодзе на рэпазіторыі ў GitHub, але файлы, якія ён рэдагаваў у гэтым рэпазіторыі, насамрэч не існавалі ў гэтым рэпазіторыі. І некаторыя памылкі, якія ён выпраўляў, яны былі бессэнсоўныя. То бок, ну, памылкі, якія б чалавек ніколі не зрабіў. Там проста нейкая нагенераваная лухта была. І выснову такую робіць аўтар канала Internet of Bugs, што Devin, верагодна, выпраўляе памылкі ў створаных ім самім файлах, і такім чынам выпраўляе лухту, якую ж сам і напісаў у файлах, якія сам жа стварыў. Чыста чалавечы это самае. Мы так усе робім. Ён, пэўна, так можа нас замяніць. Таксама ў задачы
не было неабходнасці ў кодзінгу увогуле, таму што файл readme, які размяшчаецца на гэтым у гэтым сховішчы на гітхабе, у ім знаходзяцца ўсе інструкцыі неабходныя для выканання задачы, якую паставіў заказчык на апворку. І яны па-ранейшаму выдатна працуюць, гэтыя інструкцыі і гэты рэпазіторый. Проста трэба было зрабіць адно выпраўленне ў адным ранку кода, а Дэвін, зразумела ж, не прачытаў гэтае readme, нічога не зразумеў, таму што зразумець ён не можа, ён можа толькі генераваць тэкст. І не зразумеў, што трэба было проста выканаць некалькі пару там існуючых скрыптоў на пітоне. І калі на відэа гэтай дэманстрацыі здаецца, што задача была нейкая такая вельмі складаная і заблытаная, з доўгім планам і мноствам птушачак у розных чекбоксах, якія паказваюць, вось, што ён усё выканаў сам і што ён насамрэч зрабіў. Але ўся гэтая праца, яна па выніку апынулася проста бессэнсоўнай і лішняй. Яна рашалася нашмат прасцей, і пэўна чалавек змог бы зрабіць гэтую працу за паўгадзіны замест Дэвіна, які нібыта гэтыя паўгадзіны з гэтым усім спраўляўся. Але таксама аўтар вось гэта дэбанка, ён заўважыў, хоць на відэа здаецца, што Дэвін хутка выконвае ўсе заданні, прыкладна за 30 хвілін, але пазнакі часа, якія існуюць у чаце, у гэтым відэа перыядычна з'яўляюцца, яны паказваюць, што заданне расцягнулася на шмат гадзін і нават на наступны дзень. То бок гэта было зусім не хутка і зусім няпроста, як падавалася па гэтай дэманстрацыі, якую рабілі аўтары Дэвіна. І таксама ён пісаў часам нейкую лухту, выконваў просто нейкія дурацкія каманды ў тэрмінале і напісаў свой уласны нізкаўзроўневы цыкл чытання файла замест таго, каб скарыстацца ўжо існуючай метадам, які знаходзіцца ў стандартнай бібліятэцы Python. Наколькі я памятаю, там гаворка ішла пра Python. Вось. Карацей, гэта ўсяліла ў мяне радасныя эмоцыі. Гэта чарговы раз... Яшчэ пасядзім. Яшчэ пасядзіш у айцішцы. Так. Крыху. Чарговы раз паказала, што мы зараз знаходзімся хутчэй за ўсё на вяршыні хайпу вакол гэтых штучных інтэлектаў, AI-агентаў, і што да ўсяго трэба ставіцца з вялікай доляй скепсіса, калі з'яўляецца чарговае нешта хайповае, што кагосьці заменіць. Хутчэй за ўсё, зараз ужо можна зразумець, што хутчэй за ўсё вам проста хлусяць, і гэты прадукт накіраваны толькі на тое, каб паказаць прывабную дэманстрацыю, знайсці нейкае фінансаванне, знайсці інвестараў, знайсці бясплатныя грошы. Потым можа штосьці корпацца, пакрысе соўгацца, нешта там рабіць, паказваць нейкія новыя дэманстрацыі сваім інвестарам, справаздачыцца перад імі. Па выніку проста усе гэтыя грошы засвоіць. Гэта атрымліваюцца нейкія нью-васюкі па ўсім свеце зараз адбываюцца. Так. Слухай, гэта ў свой час... бегаюць. Так, гэта ў свой час як было... Напрыклад, з біткоінам і з блокчейнам, таму што на блокчейне таксама, калі гэта першы раз стала папулярным дзесьці ў 2016-2017 годзе, там таксама стваралася мільярды нейкіх стартапаў, у якіх было блокчейн у назве ці ў гэтым самым... Я дагэтуль не ведаю, што гэта такое, і дзякую Богу, падаецца. Хачу нават расказваць. І... Вось, было мільярды гэтых стартапаў, па выніку блокчейн, наколькі я ведаю, нічога карыснага на яго, на гэтай платформе так і не пабудавалі, акрамя біткоіна, які, ну і ўсіх гэтых крыптавалют, якія па выніку проста пакуль што з'яўляюцца, як то сказаць, актывам спекулятыўным, вось, на якім зарабляюцца долары, на якім не ідуць там разлікі, і які не замяняе гэты долар, а які, наадварот, уяўляе сабой спосаб зарабіць яшчэ больш долараў.
Вось Типу, такое як у мяне да іх стаўленне. ён існуе, пакуль у яго вераць. Гэта Ну біткоін. так Ну, в прынцыпе, так Пакуль- існуе большасць рэчаў у нашым свеце чалавечым, але гэта занадта уже выглядае як пакуль такая ён штука. расце. Ну тут хутчэй не пра біткоін, таму што біткоін там знову расце, знову яго Я трэба было бачу. укладвацца ўсе зноў ай не паспелі. Але ну тыпу гэта просто пакуль што спосаб зарабіць сапраўды грошай. Гэта не гэта не нейкі інструмент, які будзе вырашаць праблемы. Ён наадварот блокчейн, прынамсі на якім гэта ўсё пабудавана, ён стварае больш праблем, таму што ён далёка не nature friendly. На майнінг гэтых біткоінаў у свой час выдаткоўваліся просто гіганцкія нейкія электрычныя моцы электрычнасці. Карацей вельмі шмат ён спаліў. Таму тут ёсць пытаннячкі ўвогуле над усім гэтым. І, дарэчы, пасля блокчейна да нас прыйшоў NFT. Не, NFT, так, NFT, вось гэтыя ўсе нібыта арт лічбавы, які ты мог купіць, і нібыта ён табе належаў, і потым усе гэтыя JPEG просто капіравалі і тыпу бясплатна станавіліся уладальнікамі гэтага арта таксама. Але дзіўная рэч. тыя, хто заплаціў сотні тысяч долараў за тое, каб унікальная спасылачка нібыта належала яму, вось яны зараз, наколькі я ведаю, там прадаюць гэтыя арты. І што яны бегаюць па інтэрнетах, шукаюць, хто яшчэ карыстаецца іх спасылкамі і мацюкаецца ў каментарыях, тыпу, гэта маё, не шабай. Моя, так прэлесть. Слухай, я пра гэты Divine, я спачатку думаў, што калі ты казаў, што гэта нейкая містыфікацыя, што ў тым сэнсе, што яны проста умоўна там віда нейкія самі запілілі, потым налажылі і нібыта это ўсё гаўно. Але ж выглядае гэта, што яно працуе, просто яно працуе хрэново пакуль. Ну так, яно не робіць тое, што яно павінна рабіць. Ну, гэта імаверна, што гэта просто, ну, калі гэта была бы містыфікацыя, паўтаруся, просто падман, гэта было бы іншае. А тут атрымліваецца, што як бы яно працуе. Просто на розных яно змарнавала нашмат больш часу, чым сказалі. Пайшло ў зусім іншы бок, у які не трэба было ісці. У іншы бок, але зноў ж такі калісьці яно можа пойдзе і ў правільны бок, калі... Ну, ёсць надзея на гэта, але гэта праблема ўсіх гэтых штучных інтэлектаў, гэтага блэкбокса, таму што ты не можаш гарантаваць вынік, результат, які ты хочаш мець. Ты не можаш гарантаваць, што нават пры адной і той жа задачы ты атрымаеш там умоўна ці адно і тое ж рашэнне, ці настолькі ж эфектыўнае рашэнне, як яно было. То бок ты не ведаеш, як яно працуе, і яно табе можа выкінуць усё, што заўгодна. З нейкай верагоднасцю... ніякіх. Так, гранты якасці някай можа выкінуць штосьці добрае, можа выкінуць лухту.